Нарадзілася і дзяцінства сваё правяла ля маленькай рачулкі Зямчаткі. У маленькай краіне, азёрнай, рачной Беларусь. Мо таму вельмі люблю ваду. Ваду як акавіту, як тое, што жывіць. Усё жывое. А пасля быў Нёман, бабулін Нёман. І калі мне было 20 гадоў, упершыню убачыла мора, Чорнае мора, Чорнае мора в Адэсе. Даўно, у мінулым тысячагоддзі. І вось урэшце кульмінацыя маёй сустрэчы з вялікай, бясконцай, бяскрайняй, магутнай вадою. Акіян. Вітаю цябе, акіян, самы вялікі, ціхі акіян. Які ж ты не ціхі? Хто ж гэта назваў цябе так? Які ж ты шумны, як жа ты хвалюешся? І які ж ты бясконца прыгожы. Божа ж мой, якая ж я пясчынка на гэтым вялізным пляжы. Усяго толькі пясчынка на гэтым вялізным пляжы. І як не згадаць нашага даражэнькага Масея Ларывонавіча, Масея Сяднёва: «Я толькі кропля в акіяне». Вітаю цябе, вялікі акіян.